Кропка FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можаце не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. У інтэрв'ю аднаму з беларускіх тэлеканалаў пасол Расіі ў Беларусі Міхаіл Бабіч заявіў, што ў выпадку, калі нехта здзейсніць напад на Беларусь, то гэта Масквой будзе ўспрынята як напад на Расію, ну і адпаведныя будуць наступствы. А не далей як некалькі дзён таму памочнік дзяржсакратара ЗША Уэса Мітчел сказаў, што беларускі суверэнітэт, у тым ліку і беларускі, як і украінскі, грузінскі, самым надзейным бастыёнам супраць расійскага неаімперыялізму. Ну, я так разумею, што ў гэтых словах такі намёк ёсць на тое, што і ЗША таксама плануе у выпадку чаго бараніць цэласнасць тэрытарыальную і суверэнітэт Беларусі. Вось Беларусь, цэнтр Еўропы, і ўсе плануюць яго бараніць. Вот зараз гэтую сітуацыю мы абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі. Гэта намеснік старшыні партыі Беларускі народны фронт Аляксей Янукевіч і першы намеснік старшыні ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі Алег Гайдукевіч. Давайте вось з самага пачатку. А для вас стала нечаканасцю, вот як для палітыкаў, што такія краіны, можна сказаць, лідары палітычныя раптам зацікавілі, не толькі зацікавіліся Беларусю, але неяк заклапаціліся яе лёсам, тэрытарыальнай цэласнасцю? Аляксей. Не, безумоўна, ніякіх нечаканасцяў няма. Тое, што тычыцца заяваў новага расійскага амбасадара, ён фактычна працягвае тую лінію на дэманстрацыю свайго валадарання тут у Беларусі Расіяй, Крамлём, тое, што Масква імкнецца паказваць і заўсёды паказвала. Таму тут навіны ніякай няма. Што тычыцца заявы высокага прадстаўніка Дзяржаўнага дэпартаменту ЗША, то я цешуся, што гэтая заява з'явілася, таму што фактычна з часоў прэзідэнцтва Джорджа Буша малодшага амерыканская дыпламатыя, амерыканскія палітыкі высокага рангу не выказвалі настолькі выразна свайго стаўлення да неабходнасці падтрымліваць дзяржаўную незалежнасць Беларусі і на разуменне, што гэтая незалежнасць Беларусі важная ў тым ліку і для самой Амерыкі. Таму гэтая заява прыемна, што з'явілася, і прыемна, што амерыканская адміністрацыя ізноў звяртае пільную увагу тут вот на наш рэгіён, на Беларусь. Алег, а вот вам прыемна, што з'явіліся такія заявы, што нас абяцаюць у выпадку чаго бараніць як ЗША, так і Расія? І вот, может быть, які бок прыемнейшы? Ну, я начну с того, что нового-то ничего нет. С момента развала СССР мы были всегда в центре вот этих геополитических разборок. Так было, так есть и так будет. И когда кто-то с политиков начинает говорить: «Вы знаете, меня геополитические вопросы не интересуют в регионе, я хочу сосредоточиться только вот на уровне жизни, на том, как увеличить зарплаты, нас интересует местное самоуправление». Это сейчас модно стало, когда человек боится в открытую высказать свою позицию. Он тогда и говорит: «Геополитику не трогаем, давайте говорить о каких-то внутренних проблемах в стране». Это ложь. Значит, с 91 года в регионе всегда было геополитическое противостояние по перетягиванию стран бывшего СССР и бывшего восточного лагеря СССР в ту или иную сторону. Так было, так есть и так будет. Значит, мы, конечно, к напряжению в регионе относимся очень плохо. Но этого ж мало. Посмотрите, что происходит. На фоне чего произошли эти заявления. Значит, 15 тысяч человек, дивизия в Польше, в Сельце будет размещена. Это 100 километров от Бреста. В Сувалках военный полк, 100 километров от Гродно. Значит, разговоры о появлении военной базы США в Польше, что нарушает все договоренности вообще, которые были достигнуты 10-15 лет назад, для того, чтобы в регионе было безопасно. То есть идет нагнетание обстановки вокруг Республики Беларусь. Как мы должны реагировать? Самый лучший способ — это предотвратить любую войну. Как ее можно предотвратить? Быть сильными. То есть для этого армия должна быть сильна, новейшие системы ПВО должны быть. Значит, не надо рассказывать ни про какой нейтралитет, как начинают рассказывать. Нейтралитет, мы нейтральны. Это все сказки. Никакого нейтралитета не бывает. Либо, значит, мы ставим новейшие системы вооружения, и мы должны сейчас обратиться к Российской Федерации, что, может, пришло время С-300 ставить, С-400, может, еще какие-то меры, но реагировать может, на эскалацию. Базу тут разместить. Значит, насчет базы вопрос у меня всегда был один. Куда, почему должны российские солдаты у нас быть, когда у нас своих офицеров, значит, достаточно? То есть нам нужно только вооружение. А офицеров у нас подготавливается огромное количество, которые должны сами летать, сами стрелять, и специалисты хорошие. Поэтому надо этот вопрос ставить. И второй вопрос, который надо ставить. К войне надо, МИД должен каждый день сжать руки и говорить, что мы несем мир. Каждый день МИД это должен делать, то, что он и делает. Мы никому не угрожаем, мы несем мир, мы должны всем сжать руки, мы тут стабильный регион, и это правда. А армия в это время должна готовиться всегда в войне. Каждый день генералы должны проводить совещания и начинать свое совещание с того, что возможна война. Армия по-другому не работает. Это учение, это новейшее вооружение, это, значит, только каждодневная работа. Поэтому эскалация конфликта идет. Он усугубляется, этот конфликт. Он продолжается, значит, и это будет дальше продолжаться. Поэтому мы, члены УДКБ, мы считаем, что независимость, суверенитет, я сторонник независимости суверенитета не меньше, чем Алексей, я просто убежден, что эта независимость, суверенитет укрепляется в военном союзе с Россией, укрепляется в ОДКБ, и это гарантия того, что мы никогда на нашей территории не будем иметь войну. Алексей, вы згодны з тым, што небяспека з боку новай базы Трампа, якая плануецца быць пабудаваная ў Польшчы? Ну, ведаеце, што я перакананы, што ніякай небяспекі для Беларусі няма, і я думаю, што калі шаноўнага гаспадара Олега мы запытаем, ці ён сапраўды верыць, што амерыканцы могуць напасть на Беларусь, ці што палякі могуць напасть на Беларусь, то ён таксама прызнае, што, канешне, не. Я думаю, всем сёння відавочна, што ні амерыканцы, ні палякі не збіраюцца і не будуць нападаць на Беларусь. І калі казаць пра тое, што суверэнітэт мацуецца перадусім уласнымі сіламі, гэта безумоўна так. Трэба новыя моцныя сучасныя ўзбраенні, гэта так. І тут беларускія ўлады, тое, што тычыцца тых жа і палянезаў, і ўсяго іншага, правільныя крокі робяць. Але войска перадусім моцнае сваім баявым духам. І як мы бачым, што ў нашым рэгіёне за апошнія 20 гадоў, зноў жа ж вот з 90-го года, небяспека для краінаў Усходняй Европы заходзіць выключна з боку Расіі. Грузія, Украіна, за прыкладамі хадзіць далёка не трэба. І ў гэтым кантэксце, як наши вайскоўцы збіраюцца абараняць Беларусь ад магчымай расійскай інтэрвенцыі, калі яны увесь час то там у Расіі на сумесных вучэннях, то тут з расійскім дэсантам, які сюды прыязджае ледзьве не на сталай аснове, там прыехалі, з'ехалі, прыехалі, з'ехалі. І як вось такую пагрозу сучасная беларуская улада збіраецца прадухіляць, абсалютна незразумела. Відавочна, што небяспека вось гэтая ёсць. І тое, што кажуць сёння, што амерыканская база, яна правакуе Расею, ведаеце, гэта всё лухта. Мы пабачылі, што Расея рэагуе толькі на моцныя адказы з пазіцыі сілы. Таму што перад тым, як Расея ўварвалася в Грузію, ніякую амерыканскую базу там ні в Польшы, ні в Грузіі, ні там в Арменіі побач ніхто не збіраўся открываць і не открывал. Калі Расея ўварвалася в Украіну, таксама не было ніякай вайсковай базы ў Польшчы. Я думаю, што вот таму, што яе не было, і стала магчымым вось гэтае расійскае уварванне в Грузію, в Украіну. Таму не трэба баяцца гэтай базы. Мы, як Беларусь, павінны ўмацоўваць сябе, але мы таксама вельмі зацікаўленыя, каб існуючая канструкцыя міжнародных адносінаў у нас захавалась, каб яна не была разбураная. Яе сёння разбурае Крэмль, абсалютна відавочна, і сёння, і учора, і ўжо 20 гадоў менавіта Крэмль разбурае існуючую сістэму баланса міжнародных адносінаў. І я перакананы, што амерыканская база ў нашым рэгіёне гэтую сістэму можа умацаваць. Таму не трэба тут баяцца, не трэба баяцца ні амерыканцаў, не трэба баяцца справакаваць Пуціна, трэба абараняць свае нацыянальныя інтарэсы, сваю незалежнасць і разлічваць перадусім на саміх сабе. Незалежность, суверенитет полностью поддерживаю. Но 20 лет назад, слева уже 20, больше 20 лет назад, когда развалился СССР, нам обещали, расширения НАТО на восток не будет, значит, конфликтов не будет, все будет хорошо, все будет мирно, будет все дружить, улыбаться. Значит, что мы видели? Ирак, Сирия, Ливия, значит, НАТО расширяется на восток. Все обман. Все отстаивают только свои национальные интересы. Мы должны четко понимать, первое, нигде, ни в Америке, там, ни где-то еще никто не заботится о Беларуси. Никто ни о какой безопасности Беларуси не думает. Это сказки. Безопасность Беларуси только в руках самих белорусов. Никому, всем на нас плевать. Это иллюзия, что кто-то где-то за нас переживает. Это первое. Второе. Значит, я согласен с Алексеем в чем? Я не верю, что завтра польские войска или там литовские войска, значит, утром придут сюда, значит, и начнется какая-то война. Но я также не верю, что российские войска сюда придут и начнется какая-то война. Это все сказки. Значит, и это сказки, и это сказки. Но идет эскалация. Мы видим, какие заявления Путин сделал на Валдае. Мы всерьез со времен 80-х годов начинаем обсуждать ядерную войну. Уже прошли те годы, казалось, мы это не будем обсуждать. Мы начинаем опять, вдумайтесь, мы дожили до того, что опять начинаем обсуждать ядерную войну. США выходит с договора, значит, о нераспространении ракет малой и средней дальности. Мы вернулись туда, откуда когда-то начинали в 80-х годах. Что мы должны делать? Укреплять обороноспособность каждый день, учений больше, значит, больше тренировок, больше работы. Значит, и второй момент, я не согласен с Алексеем только в одном. Союз с Россией и ОДКБ – это гарантия суверенитета и независимости, это гарантия военной безопасности нашей, это гарантия, что ни одна ракета ниоткуда не прилетит, потому что у нас общая система ПВО, значит, и она надежно защищает, в том числе и Прибалтику. Когда прибалтские коллеги спрашивают, значит, почему мы хотим ставить еще более новые системы ПВО, я им отвечаю, это для вашей безопасности. Мы будем и от вас ракеты, значит, на вас еще у нас хватит возможности, чтобы ракеты не летели на территорию Литвы, Латвии, то есть это в том числе для безопасности Европы. И второй момент, я категорически против, чтобы Беларусь воспринимали каким-то буфером. Буфер какой-то. Мы не хотим быть буфером. Мы независимое, суверенное государство со своими национальными интересами. И не надо людей здесь раскалывать, что мы должны, значит, правильно наш министр иностранных дел говорит. Вы хотите нас расколоть, чтобы мы вот дружили, например, с Европой против России. Или дружили с Россией против Европы. Мы этого не хотим. Мы хотим жить в своем доме. Нам выгоден военный союз с Россией. Он никому не угрожает. Дайте нам спокойно жить. И мы обеспечим безопасность своей стране. Спадар Алег, вы правильно, может быть, с одного боку сказали, что, ну, дакладней по-іншаму, у 2010, там, у 12 годзе ніхто не думаў, таксама казалі так, что якія расійскія салдаты на тэрыторыі Украіны, якія там хто, ніхто б не мог такого поверыць, але это здарылася. Я про іншае. Вот калі браць заяву Михаила Бабіча, але допустить, скажем, магчымасць чисто тэарэтычна украінскага варыянта у Беларусі, вот напала на Беларусь, ну, скажем так, или увайшло, или там нейкім чынам Россия, и что, а вот Россия як будзе бараніць нас? Значит, Змитер, я очень аккуратно отношусь к теме Украины по одной простой причине. Я представляю партию, которая парламентская и входит в две международных комиссии, и в Совете Республики, и в Национальном собрании, и наш депутат, и наш сенатор участвует в подготовке, значит, Минской площадки, где идет переговоры. Но, значит, несколько слов скажу по Украине. Мое мнение, которое я никогда не скрывал и скрывать не буду. Все, что произошло на Украине, никакая внешняя сторона ни на что бы не повлияла, если бы не ситуация внутри Украины и не сами украинские политики. Значит, ничего бы не было. Безусловно, значит, внешний фактор появляется, но он появляется только тогда, когда виновата в этом сама страна. Поэтому в Беларуси это на сегодняшний день невозможно. До тех пор, пока мы сами у себя не создадим украинский сценарий. А что для этого надо? Расколоть общество, потерять свои силовые структуры, значит, потерять экономику, потерять сильную политическую власть, когда министр ничего не может, президент ничего не может. Мы помним, когда Ющенко избрался президентом, потом сами конституцию поменяли назад, потому что видели, президент ничего не может. Поэтому до тех пор, пока народ будет един, до тех пор, пока мы будем все вместе, несмотря на разные политические взгляды, никакой украинский сценарий в Беларуси невозможен. Я перарву на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё, сумесны эфір Еўрарадыё і Прамовы, Алексей Янукевич и Олег Гайдукевич у студыі Еўрарадыё. Мае. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Каардынаты: 4,8 градусаў на ўсход, частота 12 380 мегагерц, гарызантальная палярызацыя. Хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будзь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, студыі Вольга Міскевіч. Каротка пра асноўныя падзеі. Мінскі гарвыканкам дазволіў правесці традыцыйнае шэсце ў дзень памяці продкаў «Дзяды». Заяўку на акцыю падавала кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ. Шэсце пройдзе 28 кастрычніка. Удзельнікі акцыі будуць збірацца да 12 гадзіны каля гадзіннікава заводу «Прамень» насупраць парку Чалюскінцаў. Потым шэсце пойдзе да месца масавых расстрэлаў Курапаты, дзе адбудзецца мітынг. Сёлета шэсце на «Дзяды» ў Мінску адбываюцца ўжо 30 раз. І ЗША і Расія абяцаюць бараніць тэрытарыяльную цэласнасць і нацыянальны суверэнітэт нашай краіны. Па словах памочніка дзяржсакратара ЗША Уэлса Мітчэла, у тым ліку і беларускі суверэнітэт з'яўляецца самым надзейным бастыёнам супраць расійскага неаімперыялізму. У сваю чаргу пасол Расіі ў Беларусі Міхаіл Бабіч заявіў, што напад на Беларусь будзе расцэнены Масквой як напад на Расію з усімі наступствамі. Ніякага нейтралітэта не бывае, перакананы госць эфіру Еўрарадыё, намеснік старшыні ліберальна-дэмакратычнай партыі Алег Гайдукевіч. Значит, разговоры о появлении военной базы США в Польше, что нарушает все договоренности вообще, которые были достигнуты 10-15 лет назад для того, чтобы в регионе было безопасно. То есть идет нагнетание обстановки вокруг Республики Беларусь. Как мы должны реагировать? Самый лучший способ — это предотвратить любую войну. Как ее можно предотвратить? Быть сильными. То есть для этого армия должна быть сильна, новейшие системы ПВО должны быть. Значит, не надо рассказывать ни про какой нейтралитет, как начинают рассказывать. Нейтралитет, мы нейтральны. Это все сказки. Никакого нейтралитета не бывает. Амерыканскай базы ў Польшчы не трэба баяцца, лічыць намеснік парты БНФ Аляксей Янукевіч, а вашы меркаванні і пытанні задавайце ў нашых соцсетках. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мае госці: намеснік старшыні партыі БНФ Аляксей Янукевіч і першы намеснік ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі Алег Гайдукевіч. Аляксей, пачнем з таго. Вот вы сказалі, што вельмі добра, што ЗША звярнула ўвагу на Беларусь, што гавораць пра неабходнасць захавання нашай тэрытарыяльнай цэласнасці. Памочнік сакратара Дзярждэпартаменту ЗША пра гэта сказаў. Тым не менш, як правільна азначыў Алег Гайдукевіч, мы знаходзімся ў ваенным блоку з Расіяй. ОДКБ, саюзная дзяржава, там шэраг яшчэ розных дакументаў і розных праектаў. У нас, по-моему, две бригады сумесныя с Россией. Так а як, ад каго, хто нас будзе бараніць? Мы ж фактычна ўжо і так у саюзным блоку с Россией, і нам калі і бараніцца, то ад НАТО, ну, калі б дапусціць, што будзе нейкая ўсё ж таки трагедыя. Да, сапраўды праблема велічэзная, што цяперашнія беларускія ўлады ўцягнулі Беларусь у гэтыя саюзы з Расіяй, у тым ліку у АДКБ. І вось калі калега казаў, што гэты саюз нас абараняе ад таго, каб, ну, ніводная ракета не здолела сюды прыляцець, так я хочу сказаць, што якраз наше знаходжанне ў гэтым саюзе і стварае небяспеку, што сюды нейкія ракеты палятуць. Таму што той, хто на сённяшні момант выступае правакатарам, той, хто інспіруе розныя канфлікты, гэта Крэмль. Гэта абсалютна відавочна ў рэгіёне. І дзеля таго, каб мы маглі праводзіць незалежную палітыку, і вайсковую, і не толькі вайсковую, знешнюю самастойную палітыку, нам неабходна як мага хутчэй выходзіць з гэтых саюзаў, проста уцякаць адтуль, таму што гэта тое, што цягне нас у багну, цягне нас у кола новых канфліктаў і. Тая абарона, якую яны нам прапануюць, гэта фактычна такое задушэнне нашай волі, нашай свабоды у нібыта братэрскіх абдымках. Гэта небяспека, гэта пагроза для Беларусі, адтуль трэба ўцякаць. Але ўсё ж таки на дадзены момант вот маем тое, што маем. Так. Мы кажам про тое, што вот ЗША плануе нас бараніць, Расія плануе нас бараніць, не спытаўшы нас, ці хочам мы ад каго-небудзь бараніцца, але лёс-то ўжо вырашаны, мы ўжо ў АДКБ. Не, лёс, ведаеце, не вырашаны. Мы в Савецкім Саюзе былі, ну, дзе той Савецкі Саюз, так? Ну і калі казаць, вот таксама узгадывалі там нейкія гаранты, камусьці давалі, ну, прынамсі, мне ніхто гаранты не даваў, я думаю, што кіраўніцтву Беларусі таксама ніхто не казаў, што вот НАТО там будзе пашырацца, не будзе пашырацца. З іншага боку, ну, мяняецца час, мяняецца сітуацыя, да? Той жа БНФ, вот, які зараз 30-годдзе мы сваё святкуем, утвараўся дзеля аб'яднання прагрэсіўных сілаў камуністычнай партыі, да? Ад пачатку так дэкларавалася. Ну, і што нам зараз прад'явіць, што мы тут все не камуністы? Ну, відавочна, што в кожнай сітуацыі павінна быць свая палітыка, і канешне, на сённяшні момант мы сябры АДКБ, і асноўная пагроза для нас, для нашай незалежнасці палягае ў тым, што калі на сённяшні момант Расія ужые супраць нас нейкі сцэнар гвалтоўны, напаўгвалтоўны, гібрыдны, яны адпрацоўваюць іх, і ў такіх вот гібрыдных дзеяннях яны на сённяшні момант вельмі моцныя, дык Захад не зразумее, ці трэба нас бараніць, ці не. А калі нават і зразумее, то якія падставы, да? То есть недавно у меня там с адным брытанскім палітыкам высокім была размова, я кажу, што вельмі важна, каб Захад ўжо меў распрацаваны сцэнар, варыянт, як дапамагчы беларусам вось абараніцца, калі Расія пачне такія дзеянні, як в Украіне. Он мне кажа, на сённяшні момант Беларусь успрымаецца як партнер Расіі, як сатэліт Расіі ў свеце. І калі тут Расія увядзе войскі, то ніхто не зразумее розніцы, таму што і так на сённяшні момант Беларусь сябе пазіцыянуе як тут расійскі пляцдарм. І ў гэтым наша асноўная пагроза, у тым ліку пераконваць, і тут задача і нашага МЗСу таксама сапраўды вельмі вялікая. Яны нешта робяць, не ведаю, там ці яны на 100% адпрацоўваюць, ці на 120, ці на 50, тут цяжка ацэньваць, якія ў іх ёсць свабода волі таксама, але відавочна, што тое, што вот на сённяшні момант Дзярждэпартамент заявіў, што незалежная Беларусь — гэта інтарэс Амерыкі і што гэта можа быць бастыёнам, не плацдармам, там не буферам, бастыёнам абароны ад Крамля, абароны рэшты ўсёй Еўропы. Это вельмі важна, таму што гэта сведчыць, што прынамсі ў Вашынгтоне разумеюць, што Беларусь — гэта не Расія. Все разумеюць і хочуць бачыць Беларусь не такім вось сатэлітам і фактычна такім, ну, малодшым братам, які ва ўсім слухаецца Расею, а краіна, якая ажыццяўляе уласную і мае моц, мае магчымасць ажыццяўляць уласную пазіцыю. Можа быць, на сённяшні момант гэта нават крыху авансам, таму што занадта залежныя цяперашнія ўлады нашыя беларускія ад Крамля, але на перспектыву я лічу, гэта вельмі важная заява. Ну, форпостам назвалі з аднаго боку, бастыёнам з другога боку, але як людзі ваенныя, мы ведаем, што ці то ў форпосце, ці то ў бастыёне менавіта там першымі гінуць людзі. Ну, Алег, я да вас з іншым пытаннем. На пачатку месяца Александр Лукашенко, выступаючы на военным полигоне в Ивацевичском районе Брестской области, сказаў, што не факт, што нам дапамогуць, калі раптам нешта здарыцца. І нават на Россию мы не можем на 100% разлічваць. Все ж таки вот вы сказали про тое, что узгадали АДКБ, узгадали про тое, что вот это наш вот военный такі союзник, толькі на іх можна разлічваць. Все ж таки, а ёсць гарантыя? Вот у вас ёсць упэўненасць, что калі што, то можем на іх разлічваць? Значит, первое, я вот, Олесь правильно сказал, 30 лет назад этот спор начался, и мы 30 лет назад стали спорить с партией БНФ по этому вопросу. Дай бог, что мы всегда спорили в студии, это очень хорошо, чтобы всегда эта дискуссия была только здесь. Второй момент. Правильность нашей внешней политики, она подтвердилась годами. Спасибо, конечно, Соединенным Штатам Америки, что они переживают за демократию, свободу слова, как мы тут живем. Наверное, каждый день сенаторы просыпаются в Америке и переживают, какая у нас зарплата, и тут безопасно тут или небезопасно. Я, конечно, в это не верю, это сказки. Все думают о своих национальных интересах. Но вопрос в том, что мы единственная практически страна постсоветского пространства, благодаря своей внешней политике, которая сохранила в стране мир, которая не допустила ни территориальных конфликтов. Украина, Грузия, пожалуйста. Ни конфликтов на национальной почве, ни конфликтов на религиозной почве. Посмотрите, что творится вокруг нас. Посмотрите, что на Украине, вы все это видите. Посмотрите, что в Грузии. Значит, все так переживают, а что произошло? Значит, благодаря нашей внешней политике у нас сохранился мир, порядок, спокойствие. Люди не гибнут. Можно какие угодно красивые слова рассказывать о демократии, о свободе, о том, что все за нас переживают, но гибнуть будут здесь, на территории Беларуси. Что касается слов президента, что имел в виду президент? Рассчитывать надо, значит, в современном мире нейтралитета не бывает. Нету никакого нейтралитета, это сказки. Значит, я в нейтралитет не верю. Нейтралитет заключается только в одном. В миролюбивой политике от нашего Министерства иностранных дел. В миролюбивой, что с нашей стороны угрозы никуда нет. И мы доказали это миру. Никогда Беларусь никому не угрожала. Но нейтралитета не бывает. Либо НАТО, либо Союз России ОДКБ. Мы не геополитическая держава. Мы маленькое, небольшое государство. Но находиться в стране от геополитических разборок не получится. Это тоже сказки. Это доказала история. Что имел в виду президент? Укрепление собственных вооруженных сил, офицерского духа, я согласен, значит, офицеров, обучать, делать и собственная боеспособная армия. По какой причине? Откуда мы знаем, как будет развиваться власть в России через 20 лет, через 30 или вокруг нас? Все равно надо думать о себе. Мы суверенное, независимое государство. Я верю в союз с Россией, верю в ОДКБ на равных условиях. Надо и в России уметь отстаивать свои национальные интересы, учиться нашим чиновникам отстаивать свои национальные интересы, делать так, как нам выгодно. Но нам военный союз с ОДКБ выгоден. Но президент сказал укреплять собственные вооруженные силы. Как их укреплять? Давайте еще одну скажем правду. Где брать вооружение? На сегодняшний день два крупных производителя оружия. США и Россия. Все остальное это сказки. Есть еще Китай. Значит, Китай тоже доказал одну вещь. Попробуйте кто-нибудь, вот чем сильнее ты, тем меньше вероятность конфликта. Возьмите где-нибудь, где национальные интересы Китая, туда вообще никто не лезет. Никто туда не лезет, потому что знают, получат сразу по носу. Поэтому, чем сильнее будет ОДКБ, на мой взгляд, тем меньше вероятность какой-то войны. Поэтому нам сейчас нагнетают обстановку на границе, не мы нагнетаем, не мы базу просим, не мы ставим дополнительные войска, не мы кричим, значит, что давайте нам еще сюда базу, еще базу. Это все на нашем периметре происходит. Что мы должны делать? Отвечать в рамках закона. Новое вооружение новейшее пусть ставят, учений побольше. Значит, мы должны показать, что при малейшем конфликте мы готовы ответить. Но самое главное, этот конфликт не допустить. А вот чем мы сильнее, тем меньше вероятность любых конфликтов. Будут видеть все силы вокруг нас, что все закрыто новейшими системами ПВО. Никто не полезет, потому что мы в центре Европы. Малейший конфликт, пострадает вся Европа, не только мы, и вокруг нас все пострадает. Поэтому это гарантия того, что ничего не будет. И, безусловно, говорить о мире. Но посмотрите, не забывайте, что сейчас происходит. Вы открываете сейчас новости, и везде только разговоры о войне. Везде разговоры о войне. И в США, и в России, и в Европе. Посмотрите сейчас конфликт, чем Саудовской Аравией закончится. На Ближнем Востоке все полыхает до сих пор неспокойно. Иран, Израиль. Учитесь у Израиля. Как Израиль отвечает? За один малейший выстрел в сторону Израиля уничтожаются целые поселения. Критикуем мы за это Израиль, потом начинают правозащитники критиковать. Но Израиль жестко отстаивает свой национальный интерес. Поэтому по-другому нельзя. Сильная армия, сильные силовые структуры и все политические силы, вне зависимости от взглядов, должны своих силовиков поддерживать. А мы их начинаем пинать периодически. Критиковать надо, но поддерживать надо. Алексей, вы сказали про то, что нам тэрмінова там, спяшаючыся, бегучы, як толькі можна, уцякаць з ОДКБ і іншых вайсковых саюзаў з Расіяй. Олег супраць гэтага, але у яго ёсць пэўная такая правільная думка, што немагчыма быць цалкам нейтральным у сучасным свеце. Выйшлі мы з ОДКБ. Далей што? Мы застанемся нейтральныя, ці нам трэба грукацца ў дзверы ў НАТО, па вам як? Ну, у праграме партыі БНФ это запісана, і мы за гэта выступаем, што мэтай Беларусі павінна быць уваходжанне ў блок НАТО. Таму што сапраўды НАТО у Еўропе з'яўляецца якраз донарам бяспекі. І абсалютна відавочна, што тыя краіны цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, якія спачатку ўвайшлі ў НАТО, а пасля толькі падалі заяўку ў развяз, яны якраз пазбеглі расійскай інтэрвенцыі, пазбеглі вайсковых нейкіх забурэнняў. Тыя краіны, якія гулялі ў нейтралітэт і паспрабавалі проста ўвайсці ў еўрапейскі звяз, Не з'яўляючыся сябрамі НАТО, яны усе атрымалі вайсковыя канфлікты, інспіраваныя, не толькі інспіраваныя, а і здзейсненыя Расеяй. Таму, канешне, НАТО з'яўляецца гарантам бяспекі ў нашым рэгіёне. Іншая справа, што так, я ўсведамляю, калі на сённяшні момант сказаць Расіі, што мы з ДКБ сыходзім, для яе гэта будзе удар, і яна зрэагаваць можа таксама ўвядзеннем сваіх войскаў у Беларусь. І такая пазіцыя залагоджвання Пуціна, такая нібыта акуратная і мудрая палітыка Александра Лукашэнкі адразу ў момант і пасля украінскага канфлікта ва Ўкраіне, яна сапраўды выглядала лягічна. Але той час, які быў, можа быць, выйграны дзякуючы таму, што не пайшоў такі вот, ну, рэзкая змена бакоў, ён мусіў быць якраз скіраваны на умацаванне нацыянальнай ідэнтычнасці, на умацаванне баяздольнасці беларускага войска, і мы на сённяшні час бачым, што гэты час страчваецца кардынальна. І вось гэтая мудрая палітыка, яна не дае ніякіх перавагаў Беларусі. Як заставалася Беларусь надзвычай уражлівая і неабароненая ад любых уплываў Крымля, як інфармацыйных атакаў, якія зараз адбываюцца. Якраз паглядзіце, што расійская прэса піша, што тут ужо Лукашенко і Макей і все, хто толькі можна, даўным-даўно здрадзілі Расеі, што яны тут выхоўваюць бандэраўцаў, што сюды Захад там ездзіць ледзь не як сябе да хаты, а расейцаў хутка тут пачнуць прыгнятаць па моўнай прыкмеце і все такое, што тут ледзьве не гвалтоўная беларусізацыя адбываецца. Это все расійская прэса піша, яна это піша не просто так, яна это піша на загад Крамля. І ясна, што гэта інфармацыйная атака, яна скіраваная і на беларускае грамадства, але перадусім на расійскае, і яна рыхтуе расійскае грамадскае меркаванне да магчымых агрэсіўных сцэнароў у Беларусі. Таму мы на сённяшні момант павінны ўжо не думаць аб тым, як нам не скажем так, раззлаваць Пуціна, каб ён тут не нарабіў нейкай шкоды, а нам трэба думаць аб тым, як умацаваць сваю абароназдольнасць, як умацаваць сваю бяспеку. А для гэта і вайсковую дактрыну трэба мяняць, і канцэпцыю нацыянальнай бяспекі трэба кардынальна мяняць, трэба выходзіць з АДКБ, трэба імкнуцца да супрацоўніцтва. Я разумею, што пакуль Александр Лукашенко прэзідэнт, у НАТО Беларусь не можа ўвайсці. Але імкнуцца ў тое. Я выбачаюся, у нас заканчивается праграма. Я апошняе пытанне да вас дваіх. Вот калі браць словы Пуціна, які сказаў, што у выпадку вот вайны, агрэсіі, то ўсе расіяне патрапяць у рай, а ўсе астатнія просто здохнуць, так мы ўсё ж таки вот разам з расіянамі у рай просто здохнем ці у нас, у беларусаў, ёсць свой трэці шлях? Чем жестче Путин сказал, тем меньше вероятность войны. Значит, это первое. Второй момент. Мы постараемся, вот Алексей сказал, чтобы и после Лукашенко мы остались в ОДКБ, в союзе с Россией, потому что это гарантия безопасности, и время показало, что это правда. Везде, значит, полыхает, в рай. У нас нет. Поэтому в рай, но, значит, все вместе пойдем в рай, всем миром. Только тогда, не после войны, а когда время придет. И третий момент, хочу возразить. НАТО, гарантия мира, но я не знаю, какой она гарантия мира. После развала СССР Россия не лезла никуда, а НАТО полезла везде. Начали на Ближнем Востоке демократию устанавливать. Я объехал весь Ближний Восток, так ее и не настало. Войны стало больше. Путь у нас один. Демократия, независимость, суверенитет в союзе с Россией, с ОДКБ, отстаивая там свои национальные интересы. Военный союз и выход с ОДКБ – это развал автоматических союзов и крах белорусского государства. Этого допускать нельзя. Дзякуй, Алексей. Да, я хочу сказать, что нас турбуе, каб у Беларусі была будучыня, каб сапраўды наш народ і наша нацыя працягвалі жыць у вяках. Таму хацелася б, потому что я хрысціянин, каб усе беларусы, якія памруць, сапраўды траплялі на нябёсы, але я перакананы, што там і Пуціна, і всех ягоных людзей не пабачым. Але іншая справа, на сённяшні момант Пуцін гатовы знішчыць увесь свет, калі там не будзе Расеі, ён пра гэта казаў. Я хочу сказаць, што нам патрэбная Беларусь, нам патрэбная будучыня для Беларусі, таму мы павінны абараніць гэтую будучыню, і мы гэтым займаемся. Каб быў свой беларускі рай. Дзякуй вялікі, Алексей Янукевич, Олег Гайдукевич, сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Слухайце Еўрарадыё.